Некаторыя жартуюць, што апошнім часам Гомель нагадвае зоопарк. Так, у нас блукаюць знакамітыя гомельскія сланы, которые пакідаюць па сабе ў цэнтры горада вялізныя кучкі, які потым не прыбіраюць тыднямі. А яшчэ ў кіраўніцтве нашага горада завяліся самыя сапраўдныя краты. Толькі цяпер замест будаўніцтва для сябе падземных прыбіральняў яны вырашылі зарыць яшчэ $1 мільён у нешта іншае, а менавіта ў падземны пераход, які плануюць збудаваць на перакрыжаванні вуліцы Інтэрнацыянальнай і праспекта Леніна. Чаму гэта кепская ідэя, а яшчэ і вельмі дарагая, я і распавяду ў сённяшнім відэа. Дадзенае перакрыжаванне сапраўды вельмі ажыўленае. Тут заўжды вельмі шмат пешаходаў, грамадскага транспарта, прыватных аўтаўладальнікаў праязджае. Да таго ж справы трохі пагоршыліся насамрэч пасля таго, як пашырылі вуліцу Кірава, таму што цяпер там аўтамабілям сапраўды стала лягчэй, і яны вельмі хутка прыбываюць на гэтае перакрыжаванне. Цяпер што да запланаваных зменаў. Справа ў тым, што Дзяржаўтаінспекцыя разглядае план па будаўніцтве тут замест наземнага пешаходнага перахода падземнага. Таксама плануецца стварэнне дадатковай паласы для паварота транспарта з вуліцы Інтэрнацыянальнай на праспект Леніна ў бок чыгуначнага вакзала. Сярод іншых запланаваных зменаў пазначана паляпшэнне працы светлафораў. На гэтым перакрыжаванні сапраўды ёсць цяжкасці у аўтамабіля, у грамадскага транспарта. Сапраўды, калі вы спрабуеце патрапіць адсюль на праспект Леніна ў бок вакзала, то вам давядзецца вельмі доўга чакаць. Потым магчыма праскочыць некалькі машын і чакайце новы цыкл. Той транспарт, які рухаецца ў нас з боку самога вакзала, вымушаны яшчэ часта стаяць двойчы спачатку на перакрыжаванні каля Рэд-паба і потым яшчэ чакаць свайго часу, каб збочыць на саму вуліцу Інтэрнацыянальную. Трэці накірунак гэта тыя, хто рухаецца ў нас з плошчы Леніна. Таксама звычайна праскоквае некалькі машын, потым ім даводзіцца чакаць, пакуль пешаходы пройдуць. Усё гэта сапраўды ускладняе рух па гэтым перакрыжаванні, але будаўніцтва тут падземнага перахода я лічу вельмі глупай задумкай. Паглядзім, што на гэты конт было паведамлена на сайце ўправлення ўнутраных спраў гомельскага аблвыканкама. Так, сярод розных аргументаў яны адзначалі яшчэ і тое, што на гэтым перакрыжаванні з 2016 года адбылося ўжо 4 ДТЗ, у якіх нават загінуў адзін чалавек. Магчыма, гэта быў матацыкліст, вельмі рэзананснае было ДТЗ ў свой час. У інфармацыйным паведамленні аб запланаваных дзеяннях на гэтым сайце вельмі слабы аналіз. Вы фактычна не даведаеце, ці былі разгледжаныя альтэрнатыўныя нейкія варыянты па разгрузцы тут трафіка, па паляпшэнні руху на гэтым перакрыжаванні. Назіраецца некаторая маніпуляцыя зноў жа вось гэтай статыстыкай, звязанай з ДТЗ. То бок нас ужо адразу настройваюць на тое, што тут гінуць людзі, таму трэба як бы ўсіх людзей скіраваць пад зямлю. Але спробы знайсці статыстыку, напрыклад, пра 10 перакрыжаванняў у Гомелі, дзе адбываецца больш за ўсё ДТЗ, на гэтым сайце застаюцца марнымі. Там гэтай інфармацыі няма. Каб гэта выправіць, я ўжо даслаў зварот, каб гэтую інфармацыю мне прадставілі, паглядзім, якой будзе гэтая статыстыка. Наогул управление ўнутраных спраў будзе праводзіць пытанні грамадскага меркавання наконт гэтых усіх дзеянняў. Яны будуць цягнуцца з 15 па 25 студзеня і звяртае на сябе ўвагу вельмі цікавая фармулёўка вось самога пытання на сайце управлення ўнутраных спраў. Там напісана толькі, ці падтрымліваеце вы як бы пераўтварэнне. Канечне, калі б простай мовай напісалі, ці хочаце вы пешаходы на прыватнасці Гомеля, каб тут быў падземны пераход, я лічу, што вынікі пытання былі зусім іншымі. Адна з самых вялізных праблем будаўніцтва тут падземнага перахода гэта ў прыватнасці яго кошт. І хоць звычайна ў нас такія лічбы знайсці досыць складана, з некаторых крыніц іх можна ўсё ж такі даведацца. Так, у 2015 годзе кіраўнік управлення капітальнага будаўніцтва Владимир Сінажэнскі распавёў, што пры узвядзенні падземнага перахода на вуліцы Барыкіна было затрачана каля $700 000. Гэта адпавядала 12 мільярдам рублёў. Таксама ён пазначыў тады, што калі пад зямлёй пры будаўніцтве падземнага перахода знаходзіцца вельмі шмат камунікацый, то кошт падобнага аб'екта можа ўзрасці нават да 100 мільярдаў. Што ў пераводзе ў даляры атрымліваецца ў нас там каля 5 800 000. Мне падаецца, што на перакрыжаванні Інтэрнацыянальнай праспекта Леніна ў Гомелі ў нас назапасілася ўжо шмат камунікацый. Канешне, будаўніцтва тут падземнага перахода пацягне менавіта дадатковыя яшчэ фінансавыя затраты. Ці можа наш горад дазволіць сабе
сабе падобныя вельмі дарагія рашэнні, якія да таго ж наўрад ці вырашаць сітуацыю кардынальна. Вось гэта адно з самых галоўных пытанняў. Але можа быць, калі тут будзе падземны пераход і зробяць усе астатнія запланаваныя змены, тут сапраўды стане рухацца лепей. Ну, праблема ў тым, што пасля ўзвядзення тут падземнага перахода сапраўды тыя ж аўтамабілі будуць, можа быць, праязджаць гэтае перакрыжаванне хутчэй. Але тады паўстане вельмі хворая логіка, давядзецца тады штампаваць падземныя пераходы на іншых перакрыжаваннях. Тады адразу пацягнуцца рукі і да плошчы Леніна, дзе ўжо абмяркоўвалася будаўніцтва адразу 3 падземных пераходаў. Тады давядзецца, безумоўна, штампаваць падземныя пераходы і на вуліцы Савецкай, на Ланге часта даводзіцца стаяць, шмат народу пераходзіць на перакрыжаванне з вуліцы Ірынінскай. Усе гэтыя дзеянні пацягнуць за сабой проста шалёныя фінансавыя траты, але наўрад ці сур'ёзна вырашыць нашы транспартныя праблемы. У прыватнасці, нам проста жыццёва неабходна мяняць прыярытэты мабільнасці ў горадзе, асабліва ў ягоным цэнтры. Пакуль што мы назіраем, што большасць зменаў запланаваныя на карысць уладальнікаў прыватнага аўтатранспарта, каб ім было лягчэй, а вось пра пешаходаў, напрыклад, у цэнтры нашага горада наўрад ці хтосьці думае. Калі мы паўсюль на першае месца будзем ставіць толькі аўтатранспарт, то наш горад перастане быць утульным для пешаходных прагулак, для шпацыраў увечары, для тых жа самых турыстаў. Напрыклад, калі тут збудуюць падземны пераход, то ўжо правесці экскурсію па праспекце Леніна, дзе захаваліся цікавыя будынкі паваеннага часу, будзе досыць складана. Ніводзін турыст у вас не атрымае задавальнення таго, што яму давядзецца, напрыклад, ад нашага парка, ад нашага палаца да вакзала прайсціся і пры гэтым спускацца ў цёмны, змрочны падземны пераход. Наогул такое маніякальнае, заснаванае на вельмі старых падыходах да развіцця горада жаданне пабудаваць як мага больш падземных пераходаў у нашым горадзе, а можна прыгадаць яшчэ планы па будаўніцтве перахода каля гандлёвага цэнтра Мандарын Плаза, тыя ж самыя пераходы на плошчы Леніна, якія ўжо агучваў. Вось гэта маніякальнае жаданне пабудаваць іх наводзіць на думку аб тым, што нашым горадам кіруюць альбо маладыя і вельмі моцныя людзі, ну, альбо тыя, хто проста па гэтым горадзе не ходзіць і наўрад ці вылазіць са свайго аўтамабіля. Падземны пераход на перакрыжаванні вуліцы Інтэрнацыянальнай праспекта Леніна ускладніць таксама рух па цэнтры нашага горада маламабільным групам грамадзян. Гэта не толькі людзі з абмежаванымі магчымасцямі, гэта таксама і састарэлыя людзі, гэта матулі з вазочкамі, людзі, якія, напрыклад, спяшаюцца са сваёй валізкай на вакзал. Будаўніцтва падземнага перахода ускладніць таксама рух праз цэнтр горада і ўсім раварыстам. Я прыгадаў ужо маламабільныя групы грамадзян, але мне могуць запярэчыць. Паслухай, Яўген, так напэўна ж на гэтым падземным пераходзе пабудуюць таксама і ліфт? Напэўна, так і будзе, але давайте паглядзім, як працуе аналагічны аб'ект на падземным пераходзе вуліцы Інтэрнацыянальнай, які ўжо паспелі ўзвесці раней. Спрабуем выклікаць пад'ёмнік. Правда, тут адразу пазначана, што калі у вас, напрыклад, проста пашкоджана нага, то вы наўрад ці зможаце ім скарыстацца, але, ну, паспрабуем. Зараз як бы сярэдзіна дня, будні дзень, не выходны, але чамусьці нават датэлефанавацца да дыспетчера не ўдалося. Дарэчы, на гэтым ужо існым пераходзе ёсць таксама і пандусы, але, напрыклад, інвалід-вазочнік самастойна спусціцца па іх наўрад ці здолее, бо парэнчы ёсць толькі з аднаго боку. Ну і наогул, я не ведаю ніводнага пешахода, які б з захапленнем распавядаў пра тое, як ён любіць падземныя пераходы, бо гэта аб'екты, у якіх заўжды цёмна, змрочна, халодна, гуляе вецер. Там хтосьці заўжды просіць міласці, хтосьці гандлюе нейкай драбязой, хтосьці спрабуе спяваць нейкія песні. Але каму ж тады выгадна будаўніцтва вось гэтага новага падземнага перахода? Па-першае, гэта можа быць выгадна ініцыятарам, а менавіта кіраўніку ўпраўлення ўнутраных спраў гомельскага аблвыканкама Сергею Васильеву, а таксама свежапрызначанаму кіраўніку гомельскай ДАІ Андрэю Варкушу.
Такім чынам яны змогуць паказаць, што яны сапраўды клапоцяцца аб развіцці транспарта ў Гомелі, аб пешаходах, аб іх бяспецы. Але нешта мне падказвае, што значна больш карысці ад гэтага аб'екта будзе ўпраўленню капітальнага будаўніцтва нашага горада, якія будуць рэалізоўваць гэты праект. Наогул у нас вельмі заганна арганізаваная ўся гэтая галіна, і часта дадзеным прадпрыемствам, каб выжываць, даводзіцца шукаць вось такія буйныя аб'екты альбо самім нават стымуляваць іх узвядзенне, як гэта было ў прыватнасці з гомельскімі прыбіральнямі. Проста значна лягчэй замуціць, так бы мовіць, адзін вялізны праект на мільён альбо два, чым падвязвацца на працягу года на некалькі іншых будоўляў. Бенефіцыярамі таксама будуць і аўтаўладальнікі, ім стане трохі лягчэй праязджаць дадзенае перакрыжаванне, але ўсё роўна ўсіх праблем гэта не вырашыць. Цяпер паглядзім на мінусы. Па-першае, як я ўжо адзначаў, гэта шалёны кошт. Гэтыя грошы не возьмуць з неба, яны пойдуць з кішэні падаткаплацельшчыкаў. Можна з упэўненасцю казаць, што на гэтым перакрыжаванні будзе значна больш падземных камунікацый, чым, напрыклад, пры будаўніцтве падземнага перахода было на вуліцы Барыкіна. Адпаведна, кошт дадзенага аб'екта ўжо зараз можна дакладна ацаніць у прыкладна мільён альбо значна больш. Наступным мінусам з'яўляецца наогул вельмі слабы аналіз таго, як у нас развіваецца транспарт у горадзе, вельмі нізкі ўзровень розных даследаў. Фактычна ўсё абмяжоўваецца некалькімі абзацамі альбо каментарамі кіраўнікоў нашага горада, кіраўнікоў ДАІ, дзе яны неяк каментуюць развіццё транспартнай сістэмы ў Гомелі. У выніку няма ўпэўненасці ў тым, што будаўніцтва падземнага перахода на гэтым перакрыжаванні сапраўды вырашыць усе праблемы. Як я казаў, наступнай праблемай, наступным мінусам сур'ёзным будзе тое, што потым Прага падобным чынам вырашаць усе нашы транспартныя праблемы будзе распаўсюджвацца на іншыя перакрыжаванні. Таму я, напрыклад, хацеў бы прачытаць нейкае даследаванне, дзе быў бы прааналізаваны ўвесь трафік на гэтым перакрыжаванні, дзе былі б прааналізаваныя іншыя шляхі, якімі можна трохі палепшыць на ім рух. Пакуль гэтага ўсяго няма, ёсць вялізныя сумневы ў тым, што гэта вырашыць нашыя праблемы. Наступны мінус гэта тое, што падземны пераход гэта заўжды кепска для пешаходаў наогул і асабліва для маламабільных груп грамадзян. Не любяць людзі карыстацца падземнымі пераходамі. Іх цёмна, змрочна, там часта можна нават атрымаць траўмы пры падзенні. Гэта ўскладняе рух наогул пры перасячэнні нейкіх вуліц. Гэта будзе вельмі кепска для развіцця ўсёй роварнай інфраструктуры ў Гомелі, паколькі вельмі ускладніць рух раварыстаў праз цэнтр нашага горада. Гэта будзе кепска і для тых турыстаў, якія будуць наведваць наш горад. Наўрад ці ім будзе цікавая экскурсія па цэнтры нашага цудоўнага Гомеля, падчас якой ім давядзецца яшчэ спускацца ў падземныя пераходы. Такая вялізная колькасць мінусаў ад будаўніцтва падземнага перахода на гэтым перакрыжаванні наводзіць на думку аб тым, што на дадзены момант гэтае рашэнне вельмі глупае і дарагое. Ад яго наўрад ці стане лепей, але вось камфортнасць знаходжання і перасоўвання па цэнтры нашага горада значна пагоршыцца. Калі вы не згодныя з гэтым рашэннем, вы можаце пакінуць свой голас. Да 25 студзеня ўпраўлення ўнутраных спраў гомельскага аблвыканкама чакае вашага меркавання. Вы можаце ліставаць ім на электронны адрас, можаце пісаць у пісьмовай форме, можаце таксама падпісаць петыцыю, якую мы разам з актывістамі урбаністычнай ініцыятывы Smart Гомель і неабыякавымі гараджанамі склалі на платформе Petitions Bike. Не будьце абыякавымі, ваш голас сапраўды важны ў гэтай справе. Калі вы не згодныя з аргументамі, якія я прывёў, альбо маеце сваё меркаванне, абавязкова дзяліцеся ім у каментарах пад гэтым відэа. Не забывайцеся падпісвацца на канал, і тады заўжды будзеце ў курсе ўсіх новых відэа. Да сустрэчы!